Максим Танк. Жук і слімак. Пагожым летнім ранкам на лузе за сялом сустрэўся жук аднойчы з рагатым слімаком. «Здарова!» — жук вітае. «Куды, браток, ідзеш? І з ракавіны хатку на што з сабой нясеш?» Абцёр слімак пот з твару. Гаворыць так жуку: «Нямала перажыць мне прыйшлося на вяку. То сцюжы, то марозы, то навальніцы, дождж, то раптам у дарозе захопіць змрок і ноч. Шукай тады начлегу пад нейкім там кустом». Гаворыць ён гэтак і раптам чуюць гром. Ударыў дождж краплісты, і жук пабег шукаць у засені цяністай шырокага лістка. Але на цэлым лузе няма страхі нідзе. І мокры, ледзь жывы ён да слімака ідзе. «Пусці, браток, пагрэцца, змок дужа на лугу. Насіць за гэта хатку табе дапамагу». У ракавіне шчыльнай вандроўнікі сядзяць, і нават дождж краплісты не зможа іх дастаць. Але мінулі хмары, і сонца ўстала зноў. Жук хатку слімакову пакінуў ды пайшоў. Забыўся пра нягоды, і не на ўме жуку, што абяцаў паднесці ён хатку слімаку. Мікола Маляўка, «Радзіма». Бор адвечны, рэк разлівы, залатыя горы нівы, неба вольнае над імі — гэта ўсё мая радзіма. Дом наш ласкаю сагрэты, продкаў мудрых запаветы, мова, спеўная на дзіва — гэта ўсё мая радзіма. Курганы і абеліскі, спапяленых вёсак спіскі і Чарнобыль за плячыма — гэта ўсё мая радзіма. Мары смелыя на старце, пагранічнікі на варце, ясны свет перад вачыма — гэта ўсё мая радзіма.